Маленькі павучок Шуша жыў сабе ў сваім доме, але аднойчы здарылася нешта страшнае. Яго дом знік, і Шуша застаўся адзін. Восеньскі вецер падхапіў ліст і разам з ім Шушу. Павучок ляцеў, шчыльна заплюшчыў вочы і моцна прыціскаў да сябе маленькую дарожную валізку. Ліст заляцеў праз акно ў хату дзеда Трафіма. Шуша не расплюшчваў вочы. Ён думаў, а раптам тут горш, чым было. Але потым ён поняў, калі жыць з заплюшчанымі вачыма, можна прапусціць усё самае цікавае. Шуша агледзеўся і знайшоў сабе дом. Гэта былі старыя насценныя гадзіннікі з зязюляй. Вот это была хатка. Паступова Шуша пазнаёміўся з тымі, хто жыў побач. Гэта была муха, прусак, моль і мышка. Яны не з'елі Шушу, а сталі яго сябрамі. Шуша зразумеў, калі ты адкрыт свету, побач абавязкова знойдуцца тыя, хто падтрымае. Так маленькі павучок, які страціў дом, знайшоў новае жытло і сапраўдных сяброў. А куды паляціць Шуша ў наступны раз? І хто яму сустрэнецца на шляху? Каб даведацца, чытайце ўсю кнігу «Прыгоды павучка Шушы».